Кніга прарока Ісаі, раздзел 52. Прабудзіся, прабудзіся, апраніся ў мужнасць сваю Сіёне, апраніся ў шаты славы сваёй Єрусалім, горад святасці, бо не наважыцца болей неабрэзаны ды нячысты, каб прайсці праз цябе. Абтрасіся ад пылу, устань, о, паланянка Єрусалімская, развяжы сабе вяроўкі на шыі, паланянка, дачка Сіёна, бо вось што кажа Господ: задарма былі вы прададзеныя і без срэбра адкуплены. Бо вось гэта кажа Господ: народ мой калісьці перабраўся ў Егіпет, каб зрабіцца там пасяленцам, а Асірыя без прычыны прыгнятала яго. А цяпер што мне з гэтага, кажа Господ, бо народ мой забраны задарма. Валадары яго з радасці крычаць, кажа Господ, і ўсцяж штодзень блюзнераць на імя маё. Дзеля таго народ мой пазнае імя маё ў той дзень, бо я той самы, які гаварыў: вось, гэта я. О, як прыгожыя ногі таго, хто абвяшчае на гарах і прадказвае супакой, таго, хто абвяшчае дабро і прадказвае збаўленне, таго, хто кажа Сіёну: заваладарыў Бог твой. Гоман вартаўнікоў тваіх, узнялі голас, разам будуць цешыцца, бо ўвачавіткі бачаць, як вяртаецца Господ на Сіён. Радуйцеся і цешцеся ўсе разам, апусцелы Єрусалім, бо суцешыў Господ народ свой, адкупіў Єрусалім. Агаліў вось Господ руку сваю святую перад абліччам усіх народаў і пабачыць збаўленне Бога нашага ўсе канцы зямлі. Выйдзіце, выйдзіце, адлучыцеся ад гэтага, не дакранайцеся ні да чаго нячыстага, выйдзіце з сярэдзіны яго, ачысціцеся вы, якія несяце посуд Господа. Бо выйдзіце не ў паспешнасці і не кінецеся на ўцёкі, бо Господ пойдзе наперадзе вас, і злучыць вас Бог Ізраэля. Вось жа пашчаслівіцца слузе майму, узвысіцца і ўзнясецца, і будзе вельмі вялікі. Як многа аслупянела перад ім, гэткі агідны ён быў, быццам выгляд яго нечалавечы, постаць не як у сыноў чалавечых. Так здзівіць ён многія народы, цары зашчымяць вусны свае перад ім, бо тыя, якім аб ім не было абвешчана, убачаць, і тыя, што не чулі, даведаюцца.